Што стала нагодай для закрыцця межаў? Мне падаецца, тут больш, канешне, палітычнага, чым нечага там медычнага ці нечага іншага. Таму што відавочна, што, канешне, калі сыходзіць з меркавання пра каранавірус і эпідэмію, то варта было б, канешне, рабіць гэта сістэмна. Варта было б прымаць нейкія ўнутраныя меры, ну, ці прынамсі так, калі б гэта былі сістэмныя рашэнні, мы бачылі не толькі закрыццё межаў, мы бачылі б там хаця б частковы нейкі лакдаун, нейкія новыя меры па масках, па пальчатках і так далей. Закрывалася б не толькі гэтыя межы, але таксама і расійская мяжа, таму што расіяне ўжо гэта самі рабілі ў гэтым годзе, таму, у прынцыпе, сіметрычныя нейкія межы меры маглі б зрабіць і беларусы, прымаючы пад увагу, што там у Маскве таксама назіраецца рост даволі хуткі захворванняў. Вось, таму выглядае, што гэта хутчэй палітычнае рашэнне, і палітычнае рашэнне ў адказ на тыя дзеянні, якія вось гэтыя менавіта краіны прадпрымалі ў адносінах да Беларусі. Я маю на ўвазе санкцыі, якія ввялі ў прыватнасці краіны Балтыі, яны больш шырокія, яны больш хуткія былі, чым санкцыі Еўрапейскага саюза. Украіна таксама да іх далучылася, таму гэта выглядае як вось такая мера ў адказ. Абвешчаны былі таксама эканамічныя меры, там пераарыентацыя транзіта на расійскія порты, але тут іншая сітуацыя, таму што эканоміка – гэта эканоміка, яна мусіць быць эканомнай, як казаў класік. Таму пакуль мы не бачым пераарыентацыі вось гэтых плыняў і пераарыентацыю з портаў Балтыкі на расійскія, таму што, ну, гэта доўгія перамовы, гэта мусіць быць нейкія там паслабленні з расійскага боку, гэтак далей. А вось такія хуткія палітычныя меры ў адказ, яны могуць рабіцца, яны робяцца. Да чаго прывядзе такое рашэнне ўладаў? Ну, гэта як заўжды ў нас такі эксцэс выканаўцаў, калі нешта робіцца, робіцца адмашка на самым высокім узроўні, і вельмі хутка выконваецца, інфорсяцца гэтыя дзеянні, а потым ужо думаецца, якім чынам гэта адаб'ецца на розных катэгорыях там і грамадзянаў, эканоміка, нейкія палітычныя ўзаемадзеянні, гэтак далей. Таму я думаю, што нейкія ўсё ж такі паслабленні будуць, таму што сапраўды учора казалі пра тое, што нават беларусаў, якія вяртаюцца, не ўпускаюць. Ну, а гэта, скажам так, нонсэнс, таму што гэта грамадзяне нашай краіны, яны мусяць ўпускацца нават пасля гэтага, калі яны мусяць адбываць нейкі карантын, то, ну, ўсё роўна, як гэта не ўпусціць грамадзяніна сваёй краіны. Таму я думаю, гэтыя межы будуць меры перагледжаныя, таму што, ну, канешне, ўлада ж не зацікаўленая ў тым, каб яшчэ больш абвастраць сітуацыю. Проста, ну, як я ўжо кажу, хутчэй за ўсё не прадумалі гэтыя механізмы і кінуліся вельмі хутка выконваць загады. Цяпер у Беларусі ўведзенае надзвычайнае становішча? Ну, сітуацыя ў краіне ўвогуле надзвычайная. Такога ніколі не было. Адпаведна, меры прымаюцца дзяржавай таксама надзвычайныя. Калі б там у мяне запытались, што рабіць у гэтай сітуацыі, то я думаю, што тут было б нашмат эфектыўней для ўсіх проста зрабіць надзвычайнае становішча, ці там вайсковае становішча, і гэтых мераў датрымлівацца. Гэта вырашае шмат пытанняў, тым у ліку гэта адсякае адразу, скажам так, цывільных грамадзян. Да? Хто выходзіць на вуліцу, той адразу бачна, што ён нешта нехарошае хоча зрабіць, і адпаведна не патрапляюць пад рэпрэсіі звычайныя грамадзяне, якія там ішлі ў краму за батонам, умоўна кажучы. Вось. І гэта таксама дазваляе легальна абсалютна зрабіць шмат якія рэчы, такія абмежавальніцкага характару. Гэтага не робіцца. Як мы бачым пасля выбараў, шмат якія меры, гэта не меры, хутчэй за ўсё такія паўмеры. Хаця, сапраўды, я тут з табой згодны, элементы такого вайскового стану, яны ўводзяцца. Я толькі не пагаджуся, што яны ўводзяцца там абсалютна незаконна, таму што калі ўзгадаць нашыя законы, то амаль што паўсюль прапісана і в іных случаях утверждаем іх, согласоўваем іх прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. То бок практычна любы заканадаўчы акт утрымлівае вось такі дадатачак, які дазваляе, у прынцыпе, прымаць практычна любыя рашэнні, якія будуць фармальна ў межах закону. Вось, таму нешта такое робіцца і зараз. І вось гэтыя прызначэнні, тут ёсць, канешне, розныя версіі. Выглядае, напрыклад, што там вакульчык паніжаны, напрыклад, у сваёй пасадзе. Але я думаю, што ўсё ж такі
Логіка ўлады была такая, што на крытычныя накірункі мусяць назначацца давераныя людзі. Яны прызначаны. Гэта фактычна такія каменданты гэтых абласцей, і яны хутчэй за ўсё надзеленыя нейкімі такімі надзвычайнымі каменданцкімі паўнамоцтвамі. Ці законна гэта? Зноў-такі паўтаруся, гэта такая надзвычайшчына, да, чрезвычайшчына ў нашай краіне адбываецца апошнія некалькі месяцаў. Таму да вось такога стану, ну, нельга шмат патрабаваць легальных мераў, да? Надзвычайнае становішча мусіць у вачах улады патрабаваць нейкіх надзвычайных крокаў. Я думаю, што цалкам магчыма, што гэтыя дакументы будуць прынятыя крыху пазней, там заднім числом, што называецца, або яны прынятыя, але проста не апублікаваныя, мы іх пакуль што не бачым, таму што рашэнні прымаліся вельмі хутка, неяк там эмацыйна нават можа быць. Вось, таму да гэтага і трэба так ставіцца. Сітуацыя як рэвалюцыйная сітуацыя, яна дыктуе нейкіх рэвалюцыйных крокаў. Ці дзейнічаюць у нас яшчэ хоць нейкія законы? Ну, пэўныя законы сапраўды перасталі дзейнічаць, раз ёсць вось такія групоўкі, якія не называюцца і дзейнічаюць не ў адпаведнасці з законам аб міліцыі ці нейкіх іншых законадаўчых актаў. І там шмат хто з экспертаў кажа пра тое, што сітуацыя ў нас паступова адкатваецца да сітуацыі ў Лацінскай Амерыцы у пэўных там гадох мінулага стагоддзя, калі сапраўды там адбываўся шэраг такіх рэвалюцыяў, хунт і некаторыя меры ўзяты адтуль, але ну, тут толькі час пакажа, ці сапраўды мы, ці гэта нейкая новая рэальнасць, у якой мы, ці новая нармальнасць, як зараз модна казаць, то бок такая сітуацыя, у якой мы і надалей будзем жыць цяпер заўсёды, пакуль будзе гэтая палітычная сістэма. Ці гэта сапраўды такі кароткі надзвычайны перыяд, калі сітуацыя нармалізуецца, то тыя законы, ну, мы зараз кажам пра палітычную частку, так, таму што, ну, эканоміка збольшага працуе па сваіх законах, і суды, калі гэта эканамічныя, гаспадарчыя, то там, в прынцыпе, ўсё так ці інакш працуе больш-менш, як і працавала раней. Вось. І тут толькі час адкажа. Тут зараз сапраўды дынаміка такая, што ўлада адказвае вельмі жорсткімі мерамі на вось гэтыя рэвалюцыйныя спробы, ці там, не ведаю, як гэта назваць, па-рознаму можна называць, каб проста зараз ніякай не было там пазітыўнай ці негатыўнай канатацыі, але тым не менш гэтыя меры могуць быць часовыя, як яны былі, напрыклад, у 2010 годзе, ці там 2006 годзе. А могуць быць сапраўды больш працяглыя, сыходзячы з таго, што у нас грамадства зараз вельмі моцна палярызаванае, у нас бачны канфлікт паміж двумя часткамі беларускага насельніцтва, які хутчэй за ўсё вось гэтымі дзеяннямі ўлады, у тым ліку, ён будзе заганяцца ўглыб, і вось гэты канфлікт, ён будзе праяўляцца, можа быць, проста не на вуліцы, не ў выглядзе нейкіх там шэсцяў, мітынгаў, але будзе праяўляцца ў нейкіх другіх сферах, там канфліктах на вытворчасці, у нейкіх там актах экстрэмізму з розных бакоў, там у сутычках паміж там прыхільнікамі Лукашэнкі і прыхільнікамі пераменаў, умоўна кажучы, так назаве. Ці адэкватна ўлада рэагуе на сітуацыю ў Беларусі? Зноў-такі, гэта пакажа час. Эфектыўна, неэфектыўна. Таму што зараз сітуацыя, канешне, дынаміка на карысць уладаў. Там колькасць удзельнікаў пратэстаў, калі мы бярэм па ўсёй краіне і па Мінску, яна зніжаецца. Быў ось усплеск гэты звязаны з народным ультыматумам, ён быў таксама абсалютна чаканы. Але агульны трэнд хутчэй на такую стомленасць і паніжэнне, калі незразумела, чаго чакаць у палітычнай плоскасці, так, там людзі выходзяць 3 месяцы запар, але нічога не адбываецца. Улада не ідзе ні на якія саступкі, нават гаворкі не вядзецца пра тое, што будзе нейкі транзіт улады, круглы стол там па польскаму прыкладу ці па якому-небудзь іншаму прыкладу. І гэта натуральна стамляе, гэта дэматывуе людзей, шмат хто з'язджае, ці там от я ўвесь час чую пра тое, што людзі разглядаюць магчымасць эміграцыі. Вось, таму у гэтых варунках, калі мы аналізуем, там утрымалася ўлада, не ўтрымалася, атрымалася ў апазіцыі арганізаваць там страйкі ўсеагульныя, не атрымалася, то, канешне, ўлада стабілізавала сітуацыю, яна ініцыятыву перахапіла.
Калі раней яшчэ была такая вілка, што будзе з народным рэферэндумам, раптам падтрымаюць, не падтрымаюць, то бок апазіцыя дзейнічала пэўны момант на перажэнне. Яна задавала вось гэты тэмп ініцыятыву, то зараз ініцыятыва цалкам на баку ўлады, не зразумела, што далей будзе рабіць каардынацыйная рада ці там пратэст у агульным сэнсе. Ось, таму тут, канешне, дзеянні былі эфектыўны, але зноў-такі, калі гэты пратэст будзе загнаны ў глыб, і мы бачым, што сапраўды пратэстная маса насельніцтва, яна вялікая. Калі гэты канфлікт будзе ўнутры назапашвацца, там, кіпець, і ён выбухне там праз год, то тады мы, канешне, будзем канстатаваць, што гэта была частковая такая тактычная перамога ўладаў і часовая стабілізацыя, але яны, в прынцыпе, праблему гэтую не вырашылі. Ну і зараз мы можам канстатаваць, гэта відавочна, што праблема глыбінная, яна не вырашаная паміж унутры грамадства, так? Няма ніякага там канструктыўнага дыялога, такого сутнаснага, асэнсаванага дыялога паміж прыхільнікамі пераменаў і прыхільнікамі ось дзеючага ладу. Беларуская. Засталася ў Беларусі знешняя палітыка? Яна, безумоўна, засталася. Канешне, ёсць велізарныя праблемы на заходнім накірунку, з Еўрапейскім саюзам, са Злучанымі Штатамі. Зноў-такі, гэта такое дыскусійнае пытанне, таму што Вашынгтон сябе паводзіць нашмат больш стрымана, вытрымана ў параўнанні з еўрапейскімі сваімі саюзнікамі. Але, безумоўна, гэта праблематычны накірунак. Тыя санкцыі, якія прымаліся, прынятыя, і тыя санкцыі, якімі Еўрапейскі саюз пагражае ці папярэджвае, яны, канешне, сімвалічныя, яны не паўплываюць на палітычную сітуацыю ўнутры краіны, але для беларускіх уладаў яны, канешне, такія раздражняльныя. У Беларусі засталіся накірункі такія вельмі важныя для яе, як расійскі, як кітайскі, як так званая далёкая дуга. Яны працуюць на кітайскім накірунку, там нарошваецца нават супрацоўніцтва гандлёва-эканамічнае. Мы там вельмі такімі шпаркімі тэмпамі пашыраем экспарт. Таму казаць пра тое, што адбываецца там цалкам дэфолт знешняй палітыкі, як некаторыя эксперты кажуць, ну, гэта не адпавядае рэчаіснасці. Вялікія пытанні, праблемы з заходнім накірункам, але таксама зноў-такі не зусім заходнім накірункам. Магчыма, яны часовыя, але зараз можна канстатаваць сапраўды, што мы маем вельмі глыбокі крызіс.